Вітаю, мой дарагі сябра. Адкінь на час усе свае клопаты і турботы, усе няскончаныя размовы ды незавершаныя справы. Прысвяці наступныя колькі хвілін сабе. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Засяродзься на сваім дыханні. Зрабі глыбокі ўдых, свабодна, павольна выдыхні. Новы глыбокі ўдых, лёгкі, павольны выдых. Уяві, як разам з цёплым паветрам ты ўдыхаеш спакой і лёгкасць. На выдыху адпускаеш усё, што цябе непакоіць, усё, што турбуе ды замінае. Глыбокі ўдых. Адчуй, як ты напаўняешся лёгкасцю і святлом. Спакойны выдых, і з цябе сыходзіць усё напружанне. Новы глыбокі ўдых. Цяпло і супакаенне ахутваюць твае стопы. Ты адчуваеш, як кожны пальчык на тваіх нагах расслабляецца, як сыходзіць напружанне з тваіх пят, тваім ступням хораша і ўтульна. Глыбокі ўдых. Хваля цяпла падымаецца ад стоп вышэй, саграе і расслабляе твае лыткі, калені, падымаецца да сцёгнаў. Разам з выдыхам з тваіх ног сыходзіць стома, заціснутасці, напружанне. Твае ногі стаюць лёгкімі, бязважкімі. Новы глыбокі ўдых на поўныя грудзі. Цёплае супакаенне ахутвае твой жывот. На выдыху сыходзяць трывожнасць і заклапочанасць. Табе стае хораша і спакойна. Твой жывот расслабляецца,
з яго сыходзіць усё напружанне, усе заціснутасці. З чарговым глыбокім удыхам цяплом напаўняюцца твае грудзі. Распраўляюцца твае лёгкія. Зараз ты можаш дыхаць напоўніцу. На выдыху сыходзяць крыўды і боль, нянавісць і злосць. Хваля цяпла і святла запаўняе цябе, струменіцца па ўсім тваім целе, ахутвае твае плечы, сцякае па руках уніз да кончыкаў пальцаў. Адчуй кожны свой пальчык. Адчуй, як расслабляюцца і саграюцца твае перадплеччы, далоні. Цяпло і святло, нібы мяккая коўдра, ахінаюць тваю спіну. Разам з выдыхам з яе сыходзіць усё напружанне. Сыходзяць трывогі і клопаты. Ты адчуваеш супакаенне і гармонію ўнутры сябе. Яшчэ адзін глыбокі ўдых і спакойны, павольны выдых. Адчуй, як расслабляецца твой твар. Напружанне сцякае з твайго лба, павек, скул, падбароддзя, шчокі, крылы носа, вусны расслабляюцца. З новым удыхам расслабляецца твая шыя. Па ёй быццам сцякае цёплы мёд. Шыя стае мяккай, горла саграецца. Знікаюць усе заціснутасці і напружанне. Зараз ты можаш гучаць вольна. Цяпер тваё цела цалкам расслабленае. Яно лёгкае, бязважкае. Ты быццам лунаеш па-за прасторай і часам. Табе хораша і ўтульна, спакойна і бяспечна. Тут і цяпер
існуеш толькі ты. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У жанчын гэта ніз жывата, у мужчын сонечнае спляценне. Убач, як там, у самым тваім цэнтры, зіхціць, пераліваецца рознымі колерамі яркая жарынка. Яна жывая, яна б'ецца разам з тваім сэрцам. І ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме, рытме твайго сэрца. Вазьмі сваю жарынку на далоні. Уважліва разгледзь яе. Адчуй цяпло і святло, што сыходзяць ад яе, напаўняючы цябе спакоем і ўпэўненасцю. А зараз адпусці сваю жарынку. Няхай злятае з тваіх далоней лёгкай парушынкай ды падымаецца ў неба. Там, у вышыні, яна зазяе, нібы тое сонейка, асвятляючы твой шлях. Глыбока ўдыхні і азірніся. Паглядзі, якая прыгажосць навокал цябе. У шаўковым блакіце нябёсаў ззяе залатое сонейка, дасылаючы табе промні святла і пяшчотнага цяпла. Адчуй, як яны мякка кранаюць твой твар, далоні, саграюць іх. Лёгкі вецярок гуляецца з тваімі валасамі, даносіць да цябе салодкі водар незнаёмых кветак. Паветра трымціць ад чароўных спеваў нябачных птушак. Шаўковыя травы казычуць твае босыя ногі. А пад нагамі пачынаецца сцяжынка. Кроч наперад па ёй. Адчуй пад сваімі ступнямі лёгкую прахалоду залатога жвіра, яго прыемную пругкасць. Кроч па сваёй сцяжынцы лёгка і радасна. Там, наперадзе, цябе чакае прыемная сустрэча. Сцяжынка прыводзіць цябе да невялікага ўзгорка. Падымайся на самую вяршыню. Там ты ўбачыш бурштынавы ў промнях сонца сасновы бор. Спыніся на ўзлеску,
дакраніся рукой да бліжэйшага дрэва. Адчуй цяпло, што сыходзіць ад яго. З сярэдзіны леса чуецца лёгкі шолах. Гэта ідзе табе насустрач твой памагаты. Вось адхінаюцца галінкі, і проста да цябе падыходзіць твая татэмная жывёла. Хто гэта? Мудры і моцны мядзведзь? Кемлівы і спрытны воўк? Можа, гэта вагненахвостая ліса ці хуткі заяц? Ці пярэстры філін альбо горды ястраб прысеў на галінку над тваёй галавой? А можа, твой татэм фантастычная жывёла, якая не сустракаецца ў нашых лясах? Разгледзь яго уважліва. Працягні насустрач руку. Адчуй цёплае дыханне на сваіх пальцах і лёгка дакраніся да свайго памагатага. Татэм прымае цябе. Ты можаш пагладзіць альбо абняць яго. Можаш распавесці пра што заўгодна. Альбо моўчкі пастаяць побач. Папрасіць парады альбо падзяліцца радасцю. І адчуць надзейную падтрымку, апору, прыняцце і поўнае разуменне. Твой татэм прымае цябе, і ты прымі яго. І цяпер кожны раз, як адчуеш патрэбу ў мудрай парадзе, падтрымцы, эмацыйную стому, альбо табе проста стане самотна, вяртайся на гэты ўзгорак да бурштынавага бору і кліч свайго памагатага. Ён абавязкова прыйдзе і дапаможа. А зараз прыйшоў час вяртацца. Развітвайся з чароўным стварэннем да наступнай сустрэчы. І кроч назад, уніз з узгорка па залатой сцяжынцы. Ведай, цяпер ты не самотны. У цябе ёсць надзейны сябра, ахоўнік і памагаты. Зрабі глыбокі ўдых. Адчуй сваё цела ў моманце тут і цяпер. Прайдзіся увагай ад макаўкі да кончыкаў пальцаў на руках і нагах.
Пацягніся. Адчуй, як любоў, радасць, энергія цэлага свету напаўняюць цябе. Зараз ты можаш усё. Яшчэ адзін глыбокі ўдых і на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, дарагі сябра!